пачатку апошняга летняга месяца я рада вітаць усіх, хто зараз разам з намі. Прыспеў час, і мы выпраўляемся ў дарогу. Гэтым разам наш накірунак Палесся. На берагах Прыпяці будзем занатоўваць абрады, уласцівыя цяперашняму часу. У тых краях заўжды ёсць на што паглядзець і што паслухаць. Далучайцеся і рушым разам наперад у мінулае. Вось мы і прыехалі. Гэтым разам спыняемся ў вёсцы Церабень, што непадалёк ад Пінска. Чым славіцца тутэйшая мясцовасць, будзем высвятляць супольнымі намаганнямі. Добрий день! З святом, з Тройцею, здоров'я вам, благополуччя і всього-всього найлучшого. Дай Боже, того году дождати і з праздником поздравляти, со святом. Конечно. Спасибо, что до нас. Боже, со святом. Давай наладимо. Ну давай, убираємо. І ой, ходили по зеленому лугу, голубна грелі куста, і зеленого и народили кустою зеленые зели, поведемо куста до хозяйки на подиву. Ну а сёння праз даволі працяглы час мы сустракаемся ў студыі гуказапісу Дома радыё на Чырвонай 4. Гэтым разам менавіта тут і будзе адбывацца працэс надання старадаўняй песні новага сучаснага гучання. За аўдыёаздабленне бяруцца аранжыроўшчык Олег Леўченка, гукарэжысёр Валерый Бяляеў і, уласна, галоўная дзеючая асоба Алекс Дэвід. Калі хто не памятае, саліст гурта «Атлантыка». Алекс Дэвід – кампазітар, заснавальнік і фронтмен гурта «Атлантыка». За 13-гадовую гісторыю кампазіцыі калектыву паспелі займець прыхільнікаў не толькі ў нашай краіне, але і далёка за яе межамі. Геаграфія выступленняў распасціраецца ад Францыі да Азербайджана. На рахунку гурта вялікая колькасць узнагарод і музычных прэмій. на колодязь налягла.
Здравствуйте, гости дорогие. Спасибо, что пришли к нам в гости, поздравили нас. Мы очень рады всегда вам, что приносите счастье, добро и вообще веселье в нашу деревню. Дай Боже дождати того году. Дай Боже. Встречати, да здоров'я, яку Бог послав. Щоб вас водила, що родила, що. Спасибо, Щоб дорогие. всі здорові. Здоровичка крепкого всем. Коб на дворі жаби квакали, а в хаті онуки плакали. Так, гости дорогие, а это возьмите, попробуйте мой каравай, хлеб. Спасибо вам за Спасибо. Пожалуйста, С праздником, Я здоровья вас. Щоб у вас був такий колосок. Спасибо, У гэтым дай году. Бог, дай Бог. Ну а сёння нас гасцінна сустракаюць у вёсцы Церабень Пінскага раёну. Ну а я ў сваю чаргу працягваю расказваць вам пра яе гісторыю. Пра паходжанне назвы існуе такая легенда, якую распавяла тутэйшая жыхарка Вера Салагуб. Некалі на месцы сучаснага паселішча, як вядзецца, быў лясны гушчар. 5 адважных мужикоў звалілі лес і збудавалі хаты. Казалі тут спрадвек пра Церабі, але тут пасяліся. Так і ўзнік Церабень. Першы ж пісьмовы ўспамін пра Церабень на Прыпяці датуецца 1495 годам, калі тутэйшая княгіня Марыя і яе сын Васіль падарылі свой маёнтак Івану Полазу. Поставила меня, любит заставила. Ой, детка, побивай, детка, а мне мама говорила, как гуляй, Гармоніст, я тебе влюбилася, то гармошечками за яка вона побилася. Я 4 копы выжила, поставила меня, любит заставила. Як ви зрозумілі, найперш у вёсцы Церабень нам паказалі, як тут на Троіцу водзяць куста. Самую прыгожую дзяўчыну перадшлюбнага ўзросту апранаюць у, так бы мовіць, шаты з кляновых ці бярозавых лістоў, галінак, вяночкаў, ды абыходзяць з ёй усю вёску. Таму што ў народзе верылі, каго куст мінае, той ураджаю не мае. Я ж пакуль маю вам паказаць, як працуюць у студыі гуказапісу Олег Левченко і Алекс Дэвид. А можно мне чуть... Себя там, да, там же есть регулятор. голос чуть больше, громче мой сделать. Раз, потому что фонограммы вот недостаточно, я хочу, чтобы было достаточно. 1-2 ручки какую-то покрутите там. Раз. Готовы, да? Можем работать. Даю фонограмму. Як поехал же сын мой, ды у полі араці, яго жонка Кацярына пайшла ў карчму гуляці, пайшла ў карчму гуляці. 2 квадрата. Он знает, да? Сейчас 2 квадрата. Ну, сейчас кусок, который... Мне покажи, пожалуйста, хорошо? Следующий. Тут 2 квадрата вот этого танцевального типа, и потом дальше. Дай зверлеве
ходє по сороку. Дозвели веночка, да зелено кльони. Не дає нам хазяйка, ходє по полови. Ой, Тройця, Тройця, Пресвятая Богородиця, а хто добре дарить, того Бог прославить. Здравствуйте, гости дорогие! С праздником вас, Троицей! Спасибо, что не прошли мимо дома нашего. Всех вас с праздником, здоровья вам крепкого. И чтобы процветала наша деревня на всю Беларусь. Спасибо. Дай Бог вам здоровья за ваши хорошие слова. За праздник! Дай Боже! Здоровья всем! Шушпые! И кто дома? Нагадаю, што гэтым разам праграма наперад у мінула ў вёсцы Церабень Пінскага раёна. Што яшчэ захавалася з гістарычнай спадчыны, я працягваю вам распавядаць. На пачатку 19 стагоддзя гэтую маёмасць атрымаў спадчыну Юзаф Орда. Пазней тут уладарыў Орда Канстантін. Запомніўся ён тутэйшым жыхарам нядобрымі справамі. Пахавалі яго ў 1914 годзе, а яшчэ амаль 2 дзесяцігоддзі сяляне разлічваліся з ягонымі даўгамі. Высветлілася, што пан вельмі любіў граць у карты і ўсе свае землі аддаў у заклад варшаўскім крэдыторам. Штогод кожная сялянская сям'я аддавала ім грошы, на якія можна было купіць карову. Дорогие мои женочки, поехали в Несину с грибом. Вы же обещали свято святом, сегодня Купайло, завтра Янши намочить моє сіно. Поїхали, поможете? Ви не Я забудьте. мене на возу зложим. даже і возом Да я вас поїдемо. возом завезу, да на коника зложим на кобилку. А ще так, хазяйка, як даси добрий бариш, Ой, ну конечно, зайти. он сидить, хазяїн уже готовий. ой, ну і хорошо, поможем. Добре, Поехали, Поїхали, поехали. поїхали, поможем. Поехали. Ой, тепер у нас субота, ой, нельзя в поле работать. Ой-ой-ой, ой, нельзя в поле работать. Нельзя в поле работать, да. Ой, небо ради не пахать. Ой-ой-ой, ой, небо ради не пахать. Небо ровни, не пахать, да. Ой, далеко в саде коза гулять. Ой-ой-ой,
Далее мы назираем за касавицей. Прибранные кабеты да мужики садились на вазы, ды так гуртом ехали на сенажать, каб пачынаць косить. У студыі тым часам працягваецца працэс пераўсаблення народнай песні. Ты араў арусыма, дараў ён да горы, кінуў плуга, кінуў волы, пайшоў сам да каморы. Пайшоў сам да каморы. Нужно было писать, пропустить этот кусок. Это уже як заходит в камору, мы поем дальше сразу, да? Да, когда прекращается барабан играть, когда спокойный кусок, а там это второй куплет. Як заходить в камору, дальше уже следующий получается фрагмент, да? Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Господи Небесний, сонейко ясне, помоги нам на цьому болоті сіно убрати, щоб доща не було, щоб погода була, да згребти, да й додому повозити. Ой, пойду я Пошукаю своєго друга. Нема в лозі нікого, тільки рабої соло. Мы по-ранейшаму гасцюем на Палесе, паглыбляемся ў гістарычную мінуўшчыну вёскі Церабень, што пад Пінскам. Некалі над Прыпяццю стаяла карчма. Яна месцілася ў некалькіх дзесятках метраў уніз па плыні. Непадалёк знаходзілася саджалка, у якой заўжды можна было вылавіць падхватнікам рыбу, каб прыгатаваць наведвальнікам стравы. Да 1939 года тут спыняліся параходы. Тутэйшыя жыхары дагэтуль памятаюць іх назвы: П'яст, Ганка, Серпенёк. Доўгі час у вёсцы ладзіліся святы і кірмашы. Нават прылятаў самалёт з Варшавы, прывозіў гасцей. Ой, брала я яго до некі, которое соло, годеньки, а Жонки, ходіть обідать! Як поїхав же Сімон, даю полі горати, його жонка Катерина пішла в корчму гуляти. Дай гора Сімон, до гора до гори, кіно плуга, кіно воли, а саме пішов до комори. Як заходить в комору, починені скрині, нема грошей, ні перини, нема жонки Катерини.
Натуральна, што касіць справа не з лёгкіх, таму зазвычай стол накрывалі проста на сенажаце. Усе частаваліся, як вядзецца ў нашага народу, спявалі свае песні, гэткім чынам пераўтвараючы нават будзённую працу ў свята. Нам жа самы час зазірнуць, як ідзе далучэнне да народнай творчасці у Алекса Дэвіда. Ой, ударьте морозы! Я так ненавижу, вот когда я пищу, это такая фигня. Но это может быть в подкладку под основной голос. Но не основной голос, точно. Ну пусть будет, попробуем, да. Песняры. Ой, ударьте морозы, ды на густые лозы. Покарай, покарай, Божа, Катерину за Симоновы слезы. Хорошо. Літаральна на вашых вачах старажытная народная песня набыла новае гучанне. Слухайце яе ў выкананні Алекса Дэвіда і, натуральна, прызначае сустрэчу роўна праз тыдзень. Накіруемся на самую мяжу, паназіраем, як ладзяць зажынкі ў вёсцы Ладараш. Буду чакаць. Поехал же сыма, ды у поле орати. Яго жонка Катерина пайшла ў карчму гуляти, пайшла ў карчму гуляти, пайшла ў карчму гуляти. Пайшоў сам да каморы, пайшоў сам да каморы, пайшоў сам да каморы. Як заходзіць в камору, падчынены скрыні, няма грошай, ды пярыны, няма жонкі Катерины. Покарай, Божа, Катерину за Симоновы слезы.